Здравствуйте. Уважаемые сябры, дозвольте мне 14-й съезд громады вучняў 9 класса объявить открытым. Паважаныя сябры, паважаныя удзельнікі нашага мерапрыемства, дазвольце мне распачаць з'езд з маёй невялікай прамовы. Паважаныя дэлегаты, сённяшні сход 14-й у гісторыі суполкі аб'яўлены рашэннем 14-го пленума з'ездам вялікай перамогі школьнай дэмакраты ў 55-й школе. Перад 14-м з'ездам адбыліся падзеі, якія фундаментальна змянілі жыццё нашай суполкі. Адна з іх гэта выбары вучнёўскага самакіравання. Яны з'яўляюцца асноўнай тэмай 14-го кангрэса. Сённяшні сход мае вельмі многа задач і мэтаў, таму дазвольце мне выразіць шчырую падзяку ўсім вам, паважаныя дэлегаты, за тое, што вы сёння сабраліся для вырашэння асноўных мэтаў 14-го схода і павіншаваць вас з гэтай урачыстай падзеі ў жыцці нашага аб'яднання. Зараз, паважаныя сябры, дазвольце мне перайсці да майго дакладу, які я спецыяльна падрыхтаваў да сённяшняга схода нашага. Паважаныя сябры, 14-й з'езд нашай арганізацыі быў абвешчаны з'ездам вялікай перамогі школьнай дэмакратыі на мінулым агульнаарганізацыйным пленуме. Мае падвесці вынікі перыяду, які пачаўся з закрыцця мінулага 13-го з'езда грамады. Гэты перыяд з'яўляецца тэрмінам, за які была канчаткова выбудавана сістэма вучнёўскага самакіравання у сярэдняй школе нумар 55 горада Мінска. Бо 20 сакавіка, як вы ведаеце, адбыліся выбары самакіравання ў школе. На іх я яшчэ звярну сваю увагу. Перыяд з 13-го з'езда меў свае асабістасці. Менавіта перыяд перад нашым з'ездам сённяшнім палітыка пашырэння шэрагу была падзелена на мясцовыя адгалінаванні. Сябры грамады нанеслі візіт у бараўлянскую анкагематалагічную лякарню. Адбыліся святкаванні 8 сакавіка, мерапрыемству прысвечанае Дню волю. Дню, калі Беларусь упершыню, хоць і нядоўга, была абвешчана незалежнай. Сёння, шаноўныя дэлегаты, асноўная ўвага ў маім дакладзе будзе звернута на жыццё нашай суполкі. Таму неабходна адзначыць, што за гэты перыяд яно было насычана вельмі яскравымі падзеямі, што змянілі яго вельмі радыкальна і накіравалі ў лепшы бок развіццё і пашырэння нашай арганізацыі. Никита, сходи за моим телефоном, пожалуйста. Сходи за моим телефоном. Калі даваць адзнаку перыяду з 13 па 14 з'езды аб'яднання, то, безумоўна, ён адыграў вялікую ролю ў жыцці грамады вучняў. Мной ужо адзначаліся асноўныя падзеі ў гэты перыяд. Але ўвогуле трэба сказаць, што націск у большасці ставіўся на агітацыю, прапаганду і забаўляльны накірунак. Гэта ёсць самыя важлівыя элементы ў нашым аб'яднанні. Разам з гэтым трэба не забывацца пра развіццё забаўляльнага сектара жыцця грамады ў інтэлектуальным значэнні, дзеля таго, каб нашы чальцы ведалі ўсё больш і больш інфармацыі па гуманітарных і натуральных навуках, каб грамада вучняў развівалася не толькі ў памеры, а і ў інтэлектуальным, у забаўляльным накірунках. Гэта ёсць асноўная наша ідэя на сённяшні дзень і увогуле у асноўны тэзіс у жыцці нашага аб'яднання. Паміж 13 і 14 агульнаарганізацыйнымі сходамі развівалася і палітыка пашырэння шэрагу арганізацый. Яна, як я ўжо і казаў, была падзелена на мясцовыя разгалінаванні. З моманту прыняцця гэтага рашэння Магілёўскі районны камітэт грамады павінен праводзіць палітыку ў Шклове, Оршы, Быхаве, Чавусах і Крычаве, а таксама ў аграгарадку Палыкавічы. Мінскі гаркам будзе арыентавацца на Асіповічы, Мар'іну горку, Фанепаль, Дзяржынск, Стоўбцы, Заслаўе, Маладзечна і Жодзіна.
Яно было зацверджено делегатами третьей агульнапартыйной конференции. Адразу трэба сказаць, паездкі ў Асіповічы перасталі мець значэнне ў рамках усёй суполкі. Цяпер гэта справа Мінска гарадского камітэта. Але таксама неабходна не забываць пра тое, што калі больш напраўкаў, то і вынік большы. Шановныя чальцы грамады, па 14 і 14 з'ездамі суполкі былі зладжаны 5 паездак у пасёлкі і гарады нашай рэспублікі. Сярод іх адна паездка ў Палыкавічы, адна ў Оршу, 3 у Асіповічы. У выніку гэтых паездак было раздадзена 2 лістоўкі з апісаннем дзейнасці грамады вучняў. З дзейнасцю суполкі азнаёміліся 3 чалавекі. Але гэта, безумоўна, не канец. Мы павінны працягнуць традыцыю паездак у Асіповічы да мая гэтага году, каб скончыць працу ў горадзе, каб прыйсці да нашай канчатковай мэты стварэнні ў Асіповічах мясцовага аддзялення нашай суполкі дзеля таго, каб паказаць, што наше аб'яднанне можа развівацца і пашырацца на ўсю Рэспубліку Беларусь, дзеля таго, каб мы чётка вялі агульнапрапагандысцкую працу сярод рэгіёнаў, у рэгіёнах, сярод жыхароў гэтага рэгіёна і сярод жыхароў усёй Рэспублікі Беларусь. Дякую. У пачатку стварэння грамады у красавіку 2016 года стала менавіта агітацыя і прапаганда. Яе ролю, паважаная прысутная, трэба адзначыць у правядзенні выбараў школьнага самакіравання ў 55-й школе. На мой погляд, калі блок добра зладзіў агітацыйную працу сярод вучняў школы, то і вынік у гэтым накірунку будзе вельмі добры. Мы выкарысталі ўсе магчымыя сродкі. Перадвыбарчыя выступы, агітацыя ў інтэрнэце, газеце «Веснік грамады вучняў», раздача ўлётак з праграмы і сябрамі блока. У тэрмін паміж 13 і 14 кангрэсамі вялікую ролю ў накірунку агітацыі адыграла свята незалежнасці першай беларускай дзяржавы, Беларускай Народнай Рэспублікі. Ужо зусім хутка, праз 2 дні, наш народ сустрэне 100-ю гадавіну абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Наша аб'яднанне таксама зладзіла некалькі мерапрыемстваў да гэтай вялікай падзеі. Сярод іх 2 віктарыны да стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Акцыя 100 год БНР. Адзначу, што агітацыйная праца ў перадвыбарчым працэсе ў сярэдняй школе нумар 55 мела вялікія памеры. Ёй мы ахапілі практычна ўсе класы старэйшай і сярэдняй ступені адукацыі. За ўвесь час намі, чальцамі грамады вучняў, было раздадзена каля 100 лістовак з праграмы блока, з фатаграфіямі яго чальцоў. Мною было зладжана 3 выступы за ўвесь тэрмін агітацыі. Таму адзначу, што вялікі працэнт на выбарах был забяспечаны менавіта нашай агітацыяй. Паважаныя дэлегаты, як вы ведаеце, учора ў Мінску 55-й школе былі праведзеныя выбары школьнага самакіравання. Яны былі праведзеныя адміністрацыяй школы. У онлайн-галасаванні, якое вядзецца дагэтуль у групе сярэдняй школы нумар 55, за блок грамады аддала голас 115 чалавек. Але трэба сказаць, што месца ў школьным самакіраванні мы ўжо атрымалі. Гэта дазволіць нам весці школу наперад, да новых высот, да выканання ідэй, перспектыў усіх школьнікаў установы адукацыі сярэдняя школа нумар 55 горада Мінска. Роля нашай арганізацыі ў жыцці сярэдняй школы нумар 55 горада Мінска зараз адзначаецца як найбольш вялікая за ўвесь час існавання грамады вучняў. Упершыню вучні не толькі 9 класа, а і вучні школы пачулі імя грамады. Але, нягледзячы на гэта, чальцы аб'яднання іграюць вялікую ролю ў 55-й школе. Сваімі навуковымі дасягненнямі,
і вучобай. Усе сябры арганізацыі праслаўляюць не толькі імя школы, але імя грамады вучняў і сваё імя, і імя усяго раёна, усяго горада Мінска. Не знаю, там я была... Трэба сказаць, паважаныя сябры, што імя грамады вучняў 9 класа вядома не толькі вучням, але і настаўнікам 55-й школы. Таму, сыходзячы з усіх прыведзеных фактаў, можна сказаць, грамада вучняў 9А і ёсць рэальная сіла, якая іграе вялікую ролю ў развіцці школы нумар 55, якая можа змяніць нашу школу у лепшы накірунак, у лепшы бок. Заключение. Таким чынам неабходна сказаць, што ў перыяд паміж 13 і 14 з'ездамі нашай грамады яна, грамада вучняў, атрымала высокую ступень фундаментальнага развіцця. Асабістым фактарам у ім з'яўляюцца выбары школьнага самакіравання ў нашай школе, аб якіх ужо неаднаразова падкрэслівалася і казалася ў маім дакладзе да з'езда. Таксама трэба ўзгадаць ролю палітыкі пашырэння шэрагаў, якая праводзіцца ў грамадзе вучняў дагэтуль. Галоўнае сёння на нашым з'ездзе зацвердзіць такія рашэнні, якія не толькі захаваюць тэмпы палітычнага развіцця грамады, а і паспрыяюць гэтаму працэсу, зробяць аб'яднанне моцнай сілы вучняў 55 усяго 9А класа. Да все. Очень громко. Мы громады вучняў. На 14-м з'ездзе вялікай перамогі дэмакраты ў школе перад намі стаяць мноства задач. Так давайте же вырашаць іх дзеля таго, каб прынесці славу арганізацыі, каб палепшыць нашу школу і ўсю Рэспубліку Беларусь. Дякую. Паважаныя сябры, дазвольце зараз перайсці да разгляду повесткі дня нашага аб'яднання, нашага сходу. Перад тым, як пачаць галасаванне па некаторых этапах жыцця, ну і жыцця, можна сказаць, нашай суполкі, трэба праглядзець 3 даклады. Значит, калі ласка, перший доклад дозвольте Евгению Алексеевичу Волончуку. Дорогие друзья, в период с 13 по 14 съезды громады ее членами было совершено 5 поездок в города Беларуси с целью расширения рядов громады учащихся, а конкретно в агрогородок Полыковичи, Осиповичи, Поршу, Осиповичи и Осиповичи. В ходе этих поездок было роздано 2 листовки. Одна в Орше и одна в Осиповичах. В дальнейшем планируются поездки в Осиповичи до мая этого года. Спасибо за внимание. Паважаныя сябры, дозвольте зараз перайсці до другого доклада, до доклада Александра Евгеньевича Андрей.
И делегаты, позвольте мне озвучить состав комиссии по ведению поста школьного президента. Глеб Бобрович, Адриенко Александр, Журов Никита, Лощук Евгений. Оно было создано по решению 7-го пленума. Отмечу, что комиссия принимала участие в выборах и при выборе агитации в состав школьного самоуправления. Нашими членами комиссии было роздано около 100 листовок учащимся школы с программой кандидатов в громады учащихся 9 класса. Также надо сказать, что результат действия комиссии является ведением школьного самоуправления в школе номер 55 города Минск. Спасибо за внимание. І дозвольте мне прапанаваць слова кіраўніку Магілёўскага районного камітэта нашага аб'яднання Данілу Максакову. За время, прошедшее между 13 и 14 съездами, в Могилевском районном комитете были проведены следующие массовые мероприятия. Викторина по истории Беларуси, по математике и по истории Белорусской Народной Республики. А еще была проведена викторина громада учащихся, прошедшая и настоящая. Еще было проведены поездки в Осиповичи и Оршу. Фуршет в честь закрытия общепартийной конференции. Вознаграждение в честь 8 марта и акции 100 лет Белорусской Народной Республики. Празднование 100 лет Белорусской Народной Республики было еще уделено очень много внимания. Спасибо за внимание. Паважаныя сябры, дазвольце адразу перайсці да галасавання па павестцы дня. Сённяшняя павестка дня складаецца з некалькіх пунктаў. Першы гэта абранне старшыні нашага аб'яднання. Другое абранне цэнтральнага камітэта грамады. Трэцяе абранне прэзідыума суполкі. Чацвёртае абранне сакратароў па фінансах, па прапагандзе і па прапагандзе, па збаўляльных мерапрыемстваў і па фінансава-рэвізійных справах. Гэта ўся павестка дня на сёння, якую нам неабходна было разгледзець. Таму прашу пачаць з першага пункта. Я прапаную я вылучаю сваю кандыдатуру на пасаду старшыні грамады вучняў 9 класа. Прошу голосовать, кто за мою кандидатуру, прошу поднять руки. Я поднимаю руку за Никиту. Ты подними. Я за Шубакова. А Шубаков за Никиту. Ладно. Одиноголосно, дякую. Другое. Абранне прэзідыума нашага аб'яднання. Склад прэзідыума дазвольце мне зараз агучыць. Гэта Александр Андренко, Яўген Балынчук, Даніл Максаков и Никита Журов. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Не получится. Одиноголосно. Наступный пункт повестки дня – абранне цэнтральнага камітэта грамады вучняў. Ён будзе складацца з наступных асобаў. Так, дазвольце мне агучыць спіс. Александра Губанішчева, Юлія Лузан, Лизавета Гаурушка, Глеб Бобрович, Павел Шамко, ну и нехай Виктория Кунцевич. Прошу голосовать, кто за обрание такого складу Центрального комитета нашего объединения. Прошу поднять руки. Одиноголосно. Паважаныя сябры, і апошні пункт у повестцы дня – это абранне сакратароў па фінансава-рэвізійных справах, па прапагандзе і па забаўляльных справах. Значит, пропоную на кандидатуру на посаду секретаря по забавляльных справах Паула Шамко, на секретаря по финансово-ревизийных справах Юлию Лузан, Да, Юлію Лузан. и на секретаря по пропаганде Евгена Баланчука. Кто за усе гэты три вышэй пералічаныя кандидатуры, прошу А поднять можно руку. еще кандидата
предложить калі по ласка. финансовым в помощь Язупчик Валерию. Ну калі вы хочаце прызначыць Конечно, памочніка, очень. добра. Ой, я Добра. за. Да, Значыць, давайте тады прызначым намеснікам тады будет. да, да. Сакратара па фінансава-рэвізійных справах Валерыю Язупчык. Паважаныя сябры, тады дазвольце, давайте пагаласаваць па кандыдатурах. Прашу галасаваць за кандыдатуру Юлии Лузан на пасадзе сакратара па фінансах. Руку поднял, дебил тупой. Секретарь по финансам кого? Юлию Лузан и наместника Валеру Язупчика. Кто за, паважаныя сябры, калі ласка, прошу поднять руки. Так, адзінаголосна, дякую. Так, наступная кандыдатура Паўла Шамко на пасаду сакратара па збаўляльных справах. Ён будзе рабіць не конкурсы, віктарыны і гэтак далей. Прошу Прошу голосовать. Кто за его кандидатуру, прошу Ну поднять да, у руки. него просто работы нет. Он был. За, Что кто за, прошу Ну, поднять всё, руки. Это будет очень весело. Одиноголосно дякую. І апошні пункт у гэтым раздзеле, так сказать, абранне сакратара по пропаганде Евгена Алексеевича Волончука. Прошу. Па Я за. увогуле па агітацыі у нашай суполцы, увогуле па гэтай Смелен. А где па гэтым против накірунку. всех можно? Прошу голосовать. Кто за его кандидатуру, прошу поднять руки. Рука Я не понимаю, твоя. что человек должен делать просто. Поэтому я... Одиноголосно Нет, дякую. я не против. Тады, паважаныя сябры, давайте яшчэ раз проголосуем за кандидатуру Волончука. Прошу голосовать. Кто за? Я просто скажусь голосовать, ну то есть... Все, единогласно, дякую. Больше всего голосов принято. Дякую. Так вот делать, Да, дебил, ты блин. на меня обидится. Ну, тут возвращается. Паважаныя сябры, дазвольте мне объявить 14-й з'езд громады вучняў 9 класса закрытым.